дай своего терпения, Боже, да поможи. У глубине небесов веры моей крыжи, Боже, не дай мне люсу без Беларусі жить. Наша першая сустрэча не будзе апошняй. Это толькі пачатак. У гасціннага нашага гаспадара Мар'яна Місевіча не правесці нашу першую музычную імпрэзу. Янка купала, Янка купала, Янка купала, и день нас за собою веде. Эту песню проспевал перший, потому что сапраўды вось у гэтым куце для мяне висят портреты нашей святой Троицы. Якуба Колоса, Янки Купалы и Максима Богдановича. Отец, Сын, Святый Дух белорусской поэзии. Так дзіўна сапраўды, вось мы тут собрались, все один одного ведаем, але вельмі цудоўна, что наша белорусская песня бы вернулась на радзіму, потому что як не дзіўна, все папярэднія нейкія імпрэзы і ў апошні час яны адбываюцца за мяжой. І так атрымалася, што наша песня чуецца, як бы пачувае сябе на эміграцыі. Я маю на увазе сапраўды і басовішчы, і бардаўскую восень, і наогул куды б не запрашалі беларускіх бардаў, паэтаў, але чамусьці наша паэзія, наша песня запатрабаваная больш за ўсё не тут, на нашей радзіме. Таму вельмі цудоўна, што сёння мы тут сабраліся і, можа быць, запачаткавалі свята або вярнулі нашу песню на яе якусь радзіму. Нам крылы Бог подарил, поздно, поздно, и не могу жить без крыл, не могу. Я святой амбіції прошу, треба мовою радовать айчину, як любою кожную душу. Под белым стягом, с червоною стужкой моя свобода. Толькі припив, а не конечный пункт. Я насамрэч хотела, каб ты заставаўся тут. Усе мы каханыя, пакуль не прагучала, пакуль. Усе мы шчаслівыя, калі-небудзь будзем, але толькі мы і дагэтуль жывем, і не тонем, і хаты стаяць, і яму, і смяемся, і п'ем, і спяваем, і будзем спяваць, а мы жывем, і калі будзем жыць. Вяночки звівае, вяночки звівае, слёзні проливае. Нехай я персона нон-грата у родной своей стороне. Упэўнена я, што нашчадкі по-доброму успомняць мяне. Я знаю, настане часіна, народ мой успомніць мяне, калі к нам прыедзе пагоня на белым прыгожым кані. І калі свабоды той надыдзе часіна, Михасёва і моя будзе весагліна. Кожны выбирает для себя веру и женщину и дорогу, дьяволу слуговать альбо пророку. Кожны выбирает для себя дьяволу слуговать альбо пророку. Кожны выбирает для себя. За шум городов и промерзлые гати, за новые дни
І кахання ми вип'єм, і за щастя, якое було. Калі лёд азёрам прыціснуў каркі. Одна дорога, ад метрики до некролога, а паміж імі, як завжди, хвіліни радості і горості гады, раскаяння і імгненні, роздорожжі і захаплення. Свет такі пригожий. Хвіліна за хвілінай час бяжить, і як не цяжка, але трэба жить. Стоять у чергах з хлебом ці без хлеба і жить, пакуль і ты камусьці трэба. Свободним быць, як пры шляху косты, не повинен ты. Ни сердца, ни души, ни дома не втирался, бородой своей поклялся, все поставлю на роги, наведу порядок строгий. А привезли в колгас, и его и дар погас. Там прям мало что влиять, треба уметь и кировать. А лишь надевши кожушок, закружил он, то и волчок. По полях, колявец, лету, и он с конца в конец. Только Ниву потоптал, а колгас так и не узвенял. Там весной за хвосты скот чигалил косты. Я не буду вам казать, як того барана звать, про його ми ще почуємо, бо і заросом керує. Де при конці одна порада. В парулях честь барана надо, коли користі не дає, а тільки знає, що вліє. Не журися, дівчинонька, не будеш ти моя. А там нікого не чекає. Гаспадар Няда такі сонячний чоловік, який якби притягує до себе різних людей, музиків, мастаков. Ось, вона випромінює таку життєрадісність. Гэта песня Архангелу Міхалу, ён блізка адчуваю, як ён дыхае. Песня Архангелу Міхалу, ён блізка адчуваю, як ён дыхае. Людзі баякі шукаюць нябесныя знакі, всялякія страхі, а потым баякі баяцца і знакаў сваіх. Боятся баяки уласной дорогой пройти, для их это много. Люди баяки боятся самой себе.